Менская Дынамо вылетае з кубка Гагарына. Абстаноўка ў камандзе крыху накалена. Вы здзівіцеся, якую пенсію атрымлівае легендарны беларускі трэнер. І што там робіць у Італіі брамнік зборнай Беларусі Фёдор Лопавухаў. Гэта ютуб канал Часнок, мяне зваць Ярослав Пісаренко, вітанкі ўсім. Ну што, рушым наперад. Дынамо. Менская хакейная Дынамо. Зноў вылетае ў другім коле кубка Гагарына. Перад тым, як пагаворым пра апошні матч серыі, некалькі словаў аб атмасферы ў клубе. Былі некаторыя індыкатары, што не ўсё так добра ў калектыве. Ну, маю на ўвазе яшчэ раней, бо там яшчэ да плэй-офф трэнер каманды Дмітрый Квартальнаў хацеў сысці. Калі памятаеце, ён быў незадаволены трансферамі, пайшлі контры паміж трэнерам і ген-менеджерам, і былі чуткі, што Квартальнаў мог сысці са сваёй пасады, але не сышоў. Тады нібыта гульцы Дынамо паговорили з трэнерам і попросили застацца. Ды і скандал гэты, калі яго можна так назваць, хутка сышоў на нет, бо яго просто перакрылі добрыя вынікі Дынамо. Пасля феерыі ў першым коле плэй-офф ажно 4-0 прайшліся па маскоўскаму Дынамо, каманда ў прайме, заўзятары нібы давольныя, Лукашенко ўжо раздае парады, жыццё-быццё мінскага Дынамо ішло сабе даволі спакойна. Нават расійскія каментатары спрабавалі па-беларуску размаўляць. Добрый дзень, паважаныя аматары хакея! Але вельмі хутка вайб Дынамо пасыпаўся падчас серыі з Акбарсам. Можа, ўсё пачалося з той самай песні? Але калі сур'ёзна, яшчэ падчас трэцяга матча трэнер пачаў піхаць гульцам ужо проста фізічна. І тут меркаванні заўзятараў разышліся. Хтосьці казаў, што па справе ўсё, ну, штурхнуў з леганца. А хтосьці, што трэнеру трэ сыходзіць, бо ён не можа справіцца ў любой стрэсавай сітуацыі. Ужо пасля таго матчу, які скончыўся з лікам 0-4, трэнер быў даволі катэгарычным. Трохі сорамна за каманду. Характар у хакеі патрэбен заўсёды. Мне здаецца, няма чаго ў хакеі рабіць, калі характар не праяўляць. І тут панеслася. Просто кіпа інсайдаў ад расійскіх журналістаў. Зноў дзіўлюся, што беларускія мала што кажуць пра Дынамо ў такім ключы. Дык вось, расійскі журналіст Алексей Шаўчэнка паведаміў: наконт сітуацыі ў мінскім Дынамо пакуль я ведаю няшмат, але хутка даведаюся больш. Буйны канфлікт узнік сёння на сходзе. Легіянеры пакрыўдзіліся, што іх называюць бесхарактарнымі, хоць трэнер паказваў відэа з прыкладамі. Легіянеры пайшлі скардзіцца кіраўніцтву. Крыху пазней другі журналіст Сергей Падгорнаў дадаў: у Менску, здаецца, ўжо даўно прынялі для сябе, што пры любым заходзе сезона пойдуць далей без Квартальнага. Ёсць нават інфармацыя, што на ўваходзе стаіць іншы трэнер. Ген-менеджер Дынамо Олег Антоненко, можа, і намагаўся ўнесці некае паразуменне ў сітуацыю, але атрымалася, ну, так сабе. Мы ў клубе пакуль не гатовыя рабіць такую заяву, што Квартальнаў звольнены. Пакуль не гатовыя, але, відавочна, такая верагоднасць ёсць. Але не ўсё так проста, бо ні гульцы, ні ген-менеджмент клуба такія рашэнні не прымаюць. Аўтар Бізнес Онлайн Руслан Васильев дадаў такі вось штрых. Гавораць, клубныя менеджеры ўсталі на бок гульцоў і на эмоцыях вырашылі звольніць трэнера. Не выйшла. Па словах крыніц выдання, за трэнера ўступілася вышэйшае кіраўніцтва клуба і Беларусі. Як думаеце, аб кім тут ідзе размова? І што будзе есці трэнер, калі нешта пойдзе не так? Я не буду скрывать, вот даже так для демонстрации, вот, даже съем. Не надо есть. Ну, один съем. Что не хватало? Карпом станешь. Прытым, што Квартальнаў атрымаў індульгенцыю, выцягнуць серыю з 3-0 супраць Акбарса было проста немагчыма. Бо і гульцы незадаволены, і трэнер псіхуе, карацей, ну такое сабе. Вось што пісалі заўзятары Дынамо ўжо напрыканцы і пасля гэтай чацвёртай гульні, якую Дынамо прайграла. Там ужо после першага перыяда панеслася. Посмотрим правде в глаза. Проиграли по всем фронтам. Много пуха накидали в преддверии плей-оффа. Надо поддерживать наших парней и верить до последней секунды. Розовые очки снять надо. Вознесли так, что теперь ой как больно падать. Ну и ладно, значит на Минской арене до сентября можно самые разные концерты планировать. Пусть едут домой. Я не понимаю, весь сезон быть в огне, чтобы играть в такое говно в плей-оффе. Пиар наше все, зато на арене отпраздновали День работника торговли, День Белавии и так далее. Понтов больше сделали с командой, чем игры. Стыдно. Квартальнов тренер регулярки, а Фукале вратарь первого раунда. А наши болельщики побед. До речі, так само вельмі цікава, што будзе пасля сезона з Тарсідай фанатаў Дынамо. Ці застануцца яны з клубам, ці сапраўды гэта фанаты, а не глоры. Пойдуць пакуль глядзець экстралігу, ці як? Шмат пытанняў і так мала адказаў. Вельмі складана сказаць, што будзе з Квартальным далей, ці застанецца ён у Мінску. Можа, пакуль я рыхтаваў гэты выпуск, ужо нешта змянілася. І трэнера альбо звольнілі, альбо ён сышоў сам. Праўда, калі б сапраўды кіраўніцтва рэспублікі хоча, каб той застаўся, хутчэй за ўсё застанецца. Але так падумаў, агулам нічога
нічога не зменіцца для Дынама. Правялі сезончык, дакладна не правальны. Людзі нешта нават крыху парадаваліся пэўны час. Далей сезон скончыўся, легіянеры раз'едуцца, завязуць пасля новых, ну і карацей так па коле. Вашынгтон Протасаў не выйшаў у плэй-офф НХЛ. Нягледзячы на тое, што пасля выкліка з фарма Іллі Протаса Кэпіталс выйгралі ўсе 4 матча, гэтага не хапіла. Тым не менш, мабыць, тое, што напрыканцы рэгуляркі ў камандзе з'явіўся Ілля Протас, дало пэўны імпульс калектыву. І ўсе пабачылі, што чарговы беларус ужо гатовы да НХЛ. Аналітык The Athletics піша: у канчатковым рахунку менавіта яго майстэрства вылучае яго на фоне іншых гульцоў такога ж росту. Ён вельмі таленавіты і выдатна гуляе з шайбай. Няцяжка ўявіць яго ў якасці форварда другога звена ў НХЛ альбо таленавітага гульца трэцяга звена, які вылучаецца на фоне астатніх. Увогуле гісторыя Іллі Протаса вельмі цікавая. Таму, калі вы хочаце, я падрыхтую пра яго асобны выпуск, пішыце ў каментарах, калі цікава. Канешне, не хочацца з аднаго боку раздаваць маладому гульцу так шмат рэспектаў, а з іншага трэба ўсё ж такі ганарыцца, калі ў чалавека сапраўды атрымліваецца. Але далей давайте пра трохі сумныя навіны. Гэта нават не навіны. Просто кавалак размовы са Спартаком Петровичем Мирановичем, сапраўды выбітным трэнерам. Як трэнер СКА, ён 6 разоў быў чэмпіёнам СССР, тройчы станавіўся ўладальнікам Кубка еўрапейскіх чэмпіёнаў, 2 кубка ўладальнікаў кубкаў, ну і нарэшце яшчэ 10 разоў запар браў чэмпіянат Беларусі. Яго размова з журналістам. Пенсія вялікая? Пытаецца ў яго. 1000 недзе. Дык гэта ж зусім не шмат. Як на яе пражыць? Як хочаш, так і жыві. Ведаеце, мы тут на канале шмат разоў размаўлялі аб тым, што стаўленне да беларускіх трэнераў часамі бывае проста жудасным. І кананічны прыклад тут гэта Мікалай Казека, трэнер па фрыстайле, якога проста звольнілі і забылі, бо ён сказаў тое, што не спадабалася недзе зверху. Але Спартак Миранович гэта ўвогуле іншы прыклад. Некалькі месяцаў таму ён стаў лаўрэатам прэміі Лукашэнкі за значны ўклад у развіццё фізічнай культуры і спорту. То бок трэнер не ў апале, але мае пенсію ў $350. Спартак Петрович працягвае. Ну а што я магу зрабіць? Няма ў нас такога становішча, каб плаціць трэнерам ці гульцам, якія перамаглі ў Кубку чэмпіёнаў. Ведаю, што ў Расіі ёсць стыпендыі алімпійскім чэмпіёнам, якія істотна падтрымліваюць ветэранаў, якім сёння ўжо немала гадоў. Хаця не ўпэўнены, што гэтае становішча тычыцца трэнераў алімпійскіх чэмпіёнаў. Я сапраўды быў вельмі здзіўлены, калі гэта чытаў. Ну, я пра заробак. Баюся ўявіць, як сябе адчуваюць менш знакавыя трэнеры, як яны выжываюць, што яны робяць на пенсіі. Крыўдна за трэнераў, дадае журналіст. Калі трэніруеш, то аб грошах не задумваешся, засяроджваешся на выкананні пастаўленай задачы, а радасць наступнай перамогі засланяе ўсё. А вось потым, калі прыціскае, з'яўляюцца думкі аб тым, як можна было зарабіць. Гэта сапраўды даволі балюча чытаць. І я думаю, калі такія рэчы бачаць маладыя трэнеры, яны проста бяруцца за галаву. Бо можаш проста ўсяго сабе аддаць працы, а пасля думаць, як табе выжываць увогуле. Давайте яшчэ пакажу вам прыклад, што такое прагрэў у медыа. Брамнік зборнай Беларусі па футболе Фёдор Лапавухаў вырашыў крышачку ці то пажартаваць, ці то што. Ён выклаў фота з самалёта з допісам: «Ждіце новостей, ребят». І ўсё гэта ў кантэксце таго, што ў брамніку зацікаўленыя шматлікія клубы, у тым ліку з Італіі, нібыта ўсе зразумелі, якіх навінаў чакаць. У той жа час дзяўчына Фёдора апублікавала фота самалёта і плейліста з лепшымі італьянскімі хітамі. І ўсе замерлі і вось чакаюць навін. Гэта і вось і называецца прагрэў. Але пасля Фёдор апублікаваў гэта. Друзья, что-то тут начали разгонять. Непонятно почему, какие-то новости, не знаю, какие-то, скажу так, то, что действительно я был в самолете и... Италия. Просто приехали немножко отдохнуть. Какие переходы, ребята, успокойтесь. ЦСКА, работаем, сезон в самом разгаре. Дык што, расход? Просто ў Фёдора вакацыі? Як думаеце, ці гэта сапраўды жарт, ці што гэта ўвогуле? Дарэчы, з Геннадзем Туміловічам мы абмяркоўвалі, дзе лепей працягваць кар'еру Лапавухаву. У тым жа відосе размаўляем, якія ёсць моцныя якасці ў гэтага брамніка, таму абавязкова паглядзіце. Ну і будзем чакаць добрых навін. Дзе там у выніку апынецца Фёдор Лапавухаў. Дзякуй, што даглядзелі гэты відос. Пока-пока.